Добрый вечер, девчонки и хлопчики. А я сегодня был на спаборництве юных буслов. Показывал, как умею летать. И мне дали медаль. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Буслік. Ой, привет, Таня, Тимофей. Буслік, віншую тебе з перамогай. Ты сапраўдны герой. Ой, я так хваляваўся, что ветер аднясе мяне ў бок, але раніцай добра кашы паіў. І ветер мне быў не страшны. Цудоўны результат, Буслік. А я падчас іспытаў нават даваў трапныя парады іншым буслікам. Ты быў сапраўдным трэнерам? Ага, і мае парады вельмі дапамаглі. Буслікі мне дзякавалі. О, здаецца, ты можаш адчыняць дзверы сваёй уласнай школы палётаў. Ой, на самой справе это моя мара. Я ведаю, як лятаць у сонечны дзень, як размахваць крыламі ў ветер і як рабіць перавароты ў палёце. Перавароты, Буслік, ты і гэта ўмееш? Ой, сам ад сябе не чакаў, але сабраў усю сваю смеласць і паказаў складаны пераварот перад журы. Буслік, дай пацісну твае крыльца. Ой, Тимоч, а ты б хацеў навучыцца лятаць? Ну, было б здорава, але ж у мяне няма крылаў. О, толькі рукі. Тимофей, давай я навучу цябе лятаць. Без крылаў? Калі будзеш мяне уважліва слухаць, зможаш паляцець і без крылаў. Ну, чаму не? Я люблю эксперыменты. Калі пачынаем нашы заняткі? Зараз жа. Я готовы. Тимоч, галоўнае навучыцца трымаць раўнавагу. Так. Пакладзі на галаву кніжку. Так. Раскінь рукі быццам крылы і паспрабуй ісці роўна-роўна, каб кніжка не звалілася. Ой, з крыламі зручней, а вось з рукамі, ой. Тимофей, трымай раўнавагу. Так, трымаю. Крыламі не дапамагай сабе. Зрабі ўдых, выдых. Ой. Пачынаем наступнае практыкаванне. Будзем трэніраваць узмах крылаў. Спачатку глыбока ўздыхні і затрымай дыханне. Малайчына, усё робіш як сапраўдны буслік. Ой, я вельмі стараюся. Уздыхай зноў і пачынай хутка-хутка махаць крыламі. Ой. Тимоч, дзе твой размах крылаў? Ты так высока не ўзнімешся. Так. Ой, не, Тимофей, ты ж павінен ляцець, а ты плывеш. Так. Опа. О, малайчына, Тимофей, не забывай трымаць раўнавагу. Так, працуй крыламі. Працуй. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. О, прывітанне, Рыся. Ой, салют, Рыся. Салют. А что это у вас отбывается? У нас трэніроўка. О, далучайся, Рыся. Тренировка? А кто тренер? Буслік, ён цудоўны трэнер. Хутка навучы мяне лятаць. Тимоч вельмі стараецца, і ў яго выдатныя рэзультаты. Ничего не разумею. Звычайно занятки по физкультуре проводила я. И зараз намервалася позайматься с вами. А тут, оказывается, новый тренер. Рыся, мы просто вучымся лятаць, а? А скоки в душиню, занятки с гантелями, оттискание от стола вам больше не потребно, Рмау? Усё гэта, канешне, патрэбна, але зараз у нас іншае практыкаванне. Далучайся. У нас вельмі весела. Рыся, я і цябе навучу лятаць. Вось яшчэ, я лепшы тренер у свеце. Ой. А мае практыкаванні вас больш не цікавяць. Вось і лятайце тут, калі хочаце. Ой, Буслік, здаецца, Рыся пакрыўдзілася. Ой, гэта я вінаваты, тому што распачаў трэніроўку. Не, Буслік, ты зусім не вінаваты. Трэба вярнуць Рысю, разам пагаварыць і ўсё высветліць. Я пабягу і прывяду яе. Так, ляці на ўсіх крыльцах. Трэба настроіцца на сур'ёзны лад і пазбавіцца ад непаразумення. Фух, я папрасіў, Рыся зараз вернецца. Так. О, Я прыйшла. А чаму вы скончылі сваю трэніроўку? таму што займацца, калі хтосьці пакрыўдзіўся, нельга. Рыся, ты перажываеш, што Буслік таксама пачаў праводзіць трэніроўкі? Перажываю, так і ёсць.
Рыся, ну, все ж ведаюць, што ты ў калыханцы лепшая спартсменка і трэнер. Была такой. Ну, Але Буслік сёння атрымаў медаль у спаборніцтвах па палётах. Вось і вырашыў падзяліцца сваім майстэрствам. Але стаць лепшым мне Так. дапамаглі твои трэніроўкі, Рыся. правда? Вядома, лепш за цябе ні ранішнюю, ні вячэрнюю зарадку ніхто не праводзіць. А я уже думала, что вы со мной ніколі не збіраецеся займацца. Ну што ты, Рыся, збіраемся. Проста сёння ў нас была іншая трэніроўка. Не крыўдай, калі ласка. А я ўжо ніколечкі не крыўджуся. Для трэніровак час позні, а вось мультфільм паглядзець у самы раз. Давайте глядзець. Мне зараз час дадому вяртацца. Трэніроўкі працягнем заўтра. А зараз усім дзеткам трэба чысціць зубкі, мыць Так. тварыкі ды бегчы ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Палётаў у снах. Цікавых сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.